Калі мы глядзім на мапу вялікага княства літоўскага, здаецца, што ўсё ў гэтай дзяржаве падпарадкавана адзінаму рытму. Віцебск, Полацк, Менск, Новагрудак. Над іхнімі гербамі імчыць пагоня. Рыцар з узнятым мячом. Сімвал улады, сімвал гонару, сімвал дзяржаўнага адзінства. Але на самым усходзе краіны, на мяжы, дзе пачыналася смаленская зямля, мы бачым нешта зусім іншае. Не рыцара, не пагоню, а чырвоную харугву з загадкавым белым жазлом на залатым шчыце. Чаму? Чаму Смаленск стаў выключэннем? Смаленск ніколі не быў для Вільні проста правінцыяй. Гэта быў старажытны горад, магутны цэнтр, з уласнымі князямі, з уласнай годнасцю, з памяццю, якая сыходзіла ў глыбіню стагоддзяў. Яшчэ да таго, як Альгерд далучыў гэтыя землі да вялікага княства літоўскага. Смаленск ужо быў светам, светам са сваёй гісторыяй, са сваёй элітай, са сваімі законамі. І таму, калі смаленская зямля ўвайшла ў склад вялікага княства, яна не растварылася ў ім. Яна захавала свой твар, сваю годнасць і свой герб. Смаленская шляхта прысягнула на вернасць вялікаму князю, а вялікі князь даў у адказ абяцанне старыны не рушыць. У гэтых словах было ўсё. Павага да мясцовых праваў, да традыцыі, да памяці, да сімвалаў. Герб Смаленска нібыта гаварыў: мы верныя дзяржаве, але мы застаёмся сабой. Падобны гонар мела толькі яшчэ адна зямля — Жамоец. Са сваім легендарным мядзведзем, дзве зямлі з асаблівым статусам, дзве гісторыі, якія нельга было сцерці. Для Смаленска гэта быў знак гонару, ціхая, але ўпэўненая заява. Мы — частка вялікага княства. Але мы — гэта Смаленск. Што ж азначае гэты белы жазло? Гісторыкі спрачаюцца да сёння. Для адных гэта біскупскі посах, сімвал веры. Для іншых старажытны князькі знак, адгалосак мясцовай дынастыі, сляды даўняй улады. Але, магчыма, галоўнае не ў тым, што менавіта ён азначаў, а ў тым, што Смаленск меў права захоўваць свой уласны знак, сваю уласную мову, сімвалаў. Пазней маскоўская дзяржава прынясе іншы герб, гармату і птушку гамаюн. Іншы вобраз, іншы сэнс, іншую гісторыю. Але ў часы вялікага княства літоўскага Смаленск быў зямлёй пад чырвонай харугвай з белым жазлом.
калі горад быў страчаны, герб не знік, ён працягваў жыць. На дзяржаўных пячатках, на сеймах, у тытулах каралёў, як напамін, як сведчанне, як юрыдычны доказ таго, што Смаленск усё яшчэ належыць да нашай палітычнай прасторы. Смаленскі герб — гэта больш, чым проста малюнак. Гэта помнік эпохі, калі дзяржава будавалася. Не праз прымус, не праз уніфікацыю, не праз знішчэнне адрозненняў, а праз павагу, праз давер, праз мудры кампраміс. Гэта сімвал Смаленшчыны, якая, будучы часткай Вялікага княства Літоўскага, здолела захаваць свой уласны твар, сваю годнасць, сваю памяць. Смаленскі герб — гэта голас зямлі, якая і сёння шэпча нам праз стагоддзі. Мы былі, мы ёсць, і мы будзем. Мы будзем.